традыцыя ставіць дзіцёнка малога ў куточак, яна паходзіць з тых часоў, калі ў куточку вешаліся іконы. І малое дзіця, калі стаяла пад іконамі, павінна было прасіць прабачэння ў Господа Бога за свае дрэнныя паводзіны. І вось стол таксама ў хаце размяшчаўся бліжэй да ікон. І бліжэй да іконы садзіўся гаспадар, каб прамовіць малітву за тое, што Бог даў на сёння што паесці. На жаль, у нас сёння мала хто узносіць малітву да Бога за тое, што ў іх ёсць ежа на стале. І самае такое сумнае, што мы можам убачыць, што ў нас у школе на падлозе можа ляжаць хлеб. Калі такую сітуацыю бачым, падымаем хлебушак і адносім у сталовую, там, дзе ў нас ёсць рэшткі ежы, здаюцца. Так? Памятаем, што трэба быць удзячнымі. Калі вы атэіст, неверуючы чалавек, хаця б сказаць, як добра, што сёння ў мяне ёсць што пакушаць. Ребята, 50% насельніцтва планеты Земля кладзецца спаць галоднымі. Просто палова. 4,5 мільярды галоднымі кладуцца спаць. Ёсць такая статыстыка. А мы з вами можам ляпаць халадзільнікам даволі доўга, калі знаходзімся дома. Колькі разоў нам захочацца, столькі можам мы пайсці і нешта ўзяць з халадзільніка. Пагэтаму дзякуй Богу, што мы сытыя на сённяшні дзень. Гаспадыня першым, каму павінна была наліць суп, допустим, ці паставіць порцыю на стол, гэта муж, гаспадар сям'і. На жаль, на сённяшні дзень, калі жонка разлівае ежу, першым, каму яна дае пакушаць, гэта дзеткам. Нашы продкі так не рабілі. Спачатку мужчына, гаспадар, потым ежа налівалася старым, калі яны пражывалі разам, і толькі ў апошнюю чаргу дзецям. У нас усё парушылася. У нас зачастую бывае, што муж, глава сям'і, порцыю атрымлівае апошнім. На маю думку, гэта не зусім правільна. На куццю у беларусаў ставілася не менш за 12 блюд. 12 ці 18 ці 24. Усе яны дзеляцца на 3. Таму што беларусы былі хрысціянамі, і на сённяшні дзень немало хрысціянаў у нас. І гэтыя лічбы дзеляцца на 3, таму што хрысціяне пачытаюць святую Троіцу. Бога Айца, Бога Сына и Бога Духа Святого. Поэтому христиане православные хрестятся вось так вот, складывают пальчики. Это означает, что Бог Батька, Бог Сын, Бог Дух Святы. Это символика. Католики хрестятся усёй пяцернёй, что означает 5 ран Христовых, якія яму былі нанесены, калі ён быў распяты на крыжы. То есть беларусаў суправаджае ва ўсім сімвалізм. А лічба 12, правильно Кузьма наш сказаў, што гэта сімвалізуе 12 апосталаў Иисуса Христа.